Калі б это было праўда, то можна было б такого самага эфекту чакаць ад любой мятнай цукеркі ці, напрыклад, мятнай гумкі. Добрый день, меня зовут Владимир Пекирэня, я урач-психиатр, кандидат медицинских наук, и сегодня мы поговорим про псевдалекі, якія выкарыстоўваюць для быццам бы дапамогі сэрцу і пры хваробах сэрца. Першым таким лекам, про які я хотел поговорить, является валидол. И валидол – это сумесь ментолу с валерьяновой кислотой и цукром. То бок это такая мятная цукерка. И, безумоўна, ніякіх даследаванняў про эффектыўнасць дапамогі валидолу няма. Ідэя аўтараў гэтага леку была ў тым, што быццам бы, калі мята трапляе ў рот, то значыцца нейкім чынам нервовая сістэма рэагуе і мяняе крываток у сасудах. Адны сасуды павінны пашырацца, другія звужацца, і такім чынам лечыць сардэчна-сасудзінныя хваробы і вось прыступы сардэчныя. На самой справе гэта так не працуе. Калі б это было праўда, то можна было б такого самага эфекту чакаць ад любой мятнай цукеркі ці, напрыклад, мятнай гумкі. Ідэі нават даследаваць лек у такіх сур'ёзных станах, як стэнакардыя ці рызыка інфаркту міякарду, нават не з'яўлялася, таму што это проста неэтычна даваць цукерку чалавеку, якому патрэбная нармальная медыцынская дапамога. Таму даследаванняў пацверджання эфектыўнасці няма, і я вельмі не раю гэты лек прымаць у той час, калі сапраўды патрэбная медыцынская дапамога. Трэба прымаць нітрагліцэрын, іншыя лекі, якія зніжаюць артэрыяльны ціск і якія пашыраюць, паляпшаюць крываток у каранарных артэрыях, то бок зменшаюць рызыку інфаркту міякарду, і даказана зменшаюць, а не па нейкіх там чыйсьці фантазіях. Яшчэ адным лекам, які часта выкарыстоўваюць як бы для лячэння сардэчных праблем, з'яўляецца карвалол ці валакардын. Гэта раствор часамі ў спірце фенабарбіталу, моцнага транквілізатара. І на самой справе, калі вы паглядзіце даследаванні пра фенабарбітал, гэта будуць тысячы даследаванняў. Гэта вельмі даўно вядомы лек, які сапраўды дзейнічае. Толькі дзейнічае ён са снатворным эфектам і з эфектам зменшэння трывогі. А калі ў чалавека стэнакардыя і ў яго рызыка інфаркту ці рызыка, напрыклад, інсульту, гэты лек ніяк не дапамагае. Ён дапаможа зменшыць трывогу і, магчыма, заснуць. Вось. А інфаркт як развіваўся, як быў недахоп кіслароду ў сардэчнай мышцы, так ён і застанецца. І таму гэты лек нават небяспечны. Небяспечны тым, што можа выклікаць залежнасць. І пра гэта добра вядома, напрыклад, псіхіятрам і нарколагам. І гэта лек, з-за якога чалавек можа не атрымаць нармальную дапамогу пры лячэнні стэнакардыі. І гэтым пагоршыць свае верагоднасць нармальнага выхаду і павысіць рызыку стварэння інфаркту. Лекам, які досыць даўно выкарыстоўваецца на прасторах СНД, з'яўляецца мілдранат. Яшчэ гэты лек лічуць мельдоній, і такую хайпавую цікавасць ён набыў, калі ВАДА унесла яго ў спіс допінгаў. Але, як вядома, занясенне рэчыва ў спіс допінгаў ніякім чынам не даказвае яго эфектыўнасць. Таму што допінг – гэта тое, што можа часова змяняць і ўплываць на вынік спаборніцтваў, а не сродак для лячэння чаго-небудзь. Такім жа самым чынам, напрыклад, у спісе допінгаў можа знаходзіцца алкаголь, какаін, толькі не ведаю, ці ёсць лячэнне хоць чаго-небудзь какаінам. Тое самае адбываецца і з мельдоніем. Няма ніякіх доказаў таго, што ён эфектывен. Няма нармальных даследаванняў. Ёсць нейкія патэнцыяльныя эфекты, якія да лячэбных эфектаў не маюць адносінаў. Даследаванняў пра шкоду мельдонію таксама няма, таму невядома, ён шкодзіць ці не шкодзіць. І, хутчэй за ўсё, што не шкодзіць, але і разлічваць на нейкія пазітыўныя эфекты таксама няма сэнсу. І апошні лек у серыі пра сэрца
гэта панангін. Яго часта ўжываюць і рэкламуюць, расказваючы, як карысны для сэрца калій і магній. Але праўда ў тым, што дэфіцыту калія і магнія ў 99% людзей няма. Таму і гэты лек не прынясе ніякай карысці. Можа быць, гэты лек карысны тым, хто ўжывае спецыфіяльныя лекі для змяншэння артэрыяльнага ціску, якія выводзяць калій з арганізму, дыурэтыкі. І для такіх людзей сапраўды гэты лек можа прымяняцца. Для ўсіх астатніх, для падтрымання, для прафілактыкі ён не мае сэнсу і не прынясе ніякай карысці. Найбольш за ўсё з такіх псеўдалекаў, і ў тым ліку там лекаў, якія завуць адаптагены, ці тых, якія паляпшаюць мазгавыя функцыі, ці сардэчныя, у тых сферах, дзе ёсць хранічныя хваробы, якія ствараюць праблемы для чалавека і ад якіх няма такога выразнага такога лячэння з вау-эфектам. Вельмі мала фуфламіцынаў у хірургіі, таму што вельмі добра відаць эфект. А ў той жа час, напрыклад, у невралогіі, дзе ёсць дэмэнцыі, дзе ёсць нейкія такія трывожнасці, дзе ёсць інсульт, пасля якога вельмі доўга ідзе ўзнаўленне стану, і пасля інсульту мы ведаем, што няма эфектыўнага лячэння і няма лекаў, якія б дапамагалі аднавіць функцыю мозгу, акрамя рэабілітацыі такой фізічнай і разумовай. Вось у гэтых сферах, безумоўна, фуфламіцынаў альбо недзейнічаючых рэчываў больш, таму што там для іх большае поле дзеяння. Людзі спадзяюцца на нейкі эфект, такое прысутнічае такая думка, ну, доказаў няма, а што калі падзейнічае? А можа быць, хоць які-небудзь, хоць мінімальны эфект ды і будзе. Але праўда такая, што лепей гэтыя грошы патраціць, напрыклад, з інсультам на нармальную рэабілітацыю, на эфектыўныя мерапрыемствы, такія фізічныя, не медыкаментозныя. Ці нават, напрыклад, наняць сядзелку, якая нейкі час пабудзе з гэтым чалавекам, каб аблегчыць жыццё блізкім, і гэта прынясе больш эфекту, чым вось гэтыя сродкі. З вами сёння ізноў быў врач-псіхіятр Владимир Пекірэня, і мы размаўлялі пра рэчывы, якія маглі б дапамагаць сэрцу, але не дапамагаюць.